Што вядома пра новы закон і для чаго ён патрэбны? На каго напаў малады прыхільнік Лукашэнкі і як працуе механізм па прызначэнні дэпутатаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Прыняты новы закон, які яшчэ больш палегчыць працу сілавікам і ускладніць жыццё беларусам. Дэпутаты ў першым чытанні прынялі змены, якія тычацца следчага камітэта. Цяпер следчыя змогуць атрымліваць звесткі чалавека без яго згоды з рознага роду інфармацыйных сістэм, напрыклад, інтэрнэт-крамаў і іншых сервісаў. Таксама яны змогуць мець дыстанцыйны доступ да гэтых рэсурсаў. Прасцей кажучы, калі сілавікам спатрэбіцца паглядзець, куды ці адкуль чалавек замаўляе таксі, альбо на які адрес яму прыходзіць дастаўка, ім будуць абавязаныя прадаставіць гэтыя даныя. Прычым пры патрэбе яны могуць спакойна назіраць за актыўнасцю патрэбнага чалавека, і ён нават не будзе ведаць, што яго адсочваюць. Цяпер гэты закон мусяць ухваліць у Савеце Рэспублікі, а адтуль ён пойдзе на подпіс да Лукашэнкі, і тады змены уступяць у сілу. Пра што шкадуе Лукашенка? Сёння ён прымаў чарговага расійскага губернатара, на гэты раз кіраўніка Бранскай вобласці. Ну і як звычайна не абышлося без разважанняў на звыклыя тэмы. Лукашенка паскардзіўся госцю. Маўляў, вось раней былі такія добрыя суседскія і сяброўскія адносіны з Украінай, а цяпер жа ўсё наадварот. Праўда, чаму раптам гэтыя адносіны сапсаваліся, а дакладней перасталі існаваць, Лукашенка чамусьці дагаворваць не стаў. Можа, таму што адказ відавочны і яму, і расійскаму чыноўніку. Як у Беларусі выбіраюць дэпутатаў? Расказваем схему. Мы пагаварылі з былымі дэпутатамі, якія расказалі, якім чынам у лукашэнкаўскай Беларусі можна трапіць у парламент. Па іх словах, даўно існуюць усім вядомыя схемы па прызначэнні патрэбных людзей. Напрыклад, у правінцыі і будучага дэпутата і яго псеўдаканкурэнта загадзя адбірае райвыканкам. Затым абодвух правярае КДБ і іншыя органы. Прычым удзел у якасці спарынг-партнёра таксама карысны для кар'еры ў лукашэнкаўскай сістэме, бо калі чалавек быў дапушчаны да кандыдацтва, значыць прэтэнзій да яго няма, і ён лаяльны кадар. Пасля загадзя вядомай паразы на выбарах такі персанаж атрымлівае якое-ніякое павышэнне па кар'ернай лесвіцы. Затым райвыканкамы падаюць спісы будучых дэпутатаў кіраўніцтву, то бок іх узгадняюць губернатар і памочнік Лукашэнкі па гэтай вобласці. Тут магчымыя карэкціроўкі. Часам начальства таксама мае сваіх кандыдатаў. Наступная стадыя – праверка спісаў у адміністрацыі Лукашэнкі. За яе адказвае намеснік кіраўніка адміністрацыі. Ён узгадняе ўсё, што прыйшло з абласцей, але павінен улічыць і квоты сілавых ведамстваў, бо КДБ, міліцыя і іншыя сілавікі таксама атрымліваюць па некалькі месцаў у парламенце. Фінальны этап зацвярджэння спісаў будучых дэпутатаў непасрэдна Лукашэнкам. Нашы суразмоўцы лічаць, што ён правярае дакументы даволі фармальна. Яны не чулі, каб некага заварочвалі пасля гэтай працэдуры. Кажуць, што Лукашенка вырашае прынцыповыя для сябе рэчы. Хто будзе кіраўніком парламента, хто будзе кіраўнікамі камісій, хто будзе намеснікамі кіраўнікоў камісій. І на пасады кіраўнікоў камісій і намеснікаў падавацца нельга, але вось хто у якой камісіі будзе, гэта ўжо хто куды хоча. У гэтым застаецца адзіная прастора для выбару. Калі Лукашенка расставіў кіруючыя кадры, то гэты спіс вяртаецца назад у адміністрацыю, і па ім пачынаецца ўся арганізацыйная работа. Прычым адбываецца гэта ўсё мінімум за год да непасрэдна саміх выбараў. Ну і ў працяг дэпутацкай тэмы. Адным з так званых народных абраннікаў стане спартсменка Анастасія Мірончык-Іванова, якая займаецца скокамі ў даўжыню. Іванова вядомая сваёй падтрымкай улады і Лукашэнкі, таму месца ў парламенце ёй гарантаванае. І цяпер спартсменка паведаміла, чым збіраецца займацца падчас свайго дэпутацтва. Мірончык-Іванова анансуе, што яе прыярытэты гэта адказнае абыходжанне з жывёламі, захаванне пазітыўнага стаўлення да жыцця і павелічэнне парковачных месцаў. Так што, калі вам сумна альбо няма дзе прыпаркавацца, то цяпер вы ведаеце, каму пісаць. Іх барацьба. Малады лукашэнкавец Мікіта Рачылоўскі працягвае бегаць па прапагандысцкіх тэлешоў і шукаць ворагаў на пустым месцы. Раней ён абяцаў праблемы фудблогеру Паулу Крамару, больш вядомаму як Какабай. Цяпер у яго новыя ахвяры. Гэта гурт Дразды і яго лідар Віталь Карпанаў. Дразды рэгулярна спяваюць на праўладных канцэртах і нават выступалі перад Лукашэнкам, але ж бойкі юнак Рачылоўскі бачыць у іх ворагаў і прапануе неадкладна прыняць меры. И в конце 2020 года Дрозды выпускают песню, клип «Старый заходь». Когда ходили наши эти ненормальные по улицам, говорили «Уходи, уходи». Они про год?
они говорили не про год, к сожалению, а про главнокомандующего. И такой вот скрытый смысл подавали под видом старого Нового года, да, и в том, что это люди творческие, им свойственно так вот себя вести, их однозначно нельзя понять. Но потом мы видели интервью группы Дрозды, Карпанова видели, как он на Белсате говорил, что для него кумир – это Михалок, Ляпіс Трубецкой и все остальные. Гэтая крыважэрнасць на мяжы глупства вельмі зразумелая. 26-гадовы Рачылоўскі цяпер кіраўнік так званага моладзевага парламента, абсалютна дэкаратыўнай структуры пры сапраўдным парламенце. Падобна, што гэтую дэкаратыўнасць разумее і сам Рачылоўскі, таму і спрабуе стаць новым тварам прапаганды. Умее ён няшмат, а гэтае крыклівае паляванне на БЧБшнікаў дае шанец, што яго заўважаць і можа прапануць якое-ніякое цёплае месца. Тым больш ужо ёсць прыклады, калі не асабліва таленавітыя, але вельмі настойлівыя гаварашчыя галовы атрымлівалі профіт з той лухты, якую яны бясконца паўтаралі. Вунь той жа псеўдапалітолог Шпакоўскі. Спачатку яго ўзялі дарадцам у беларускае пасольства ў Расіі, а цяпер пасадзяць аж у дэпутацкае крэсла. Падобна, што такі кар'ерны шлях вельмі падабаецца і Рачылоўскаму. Вось толькі пакуль ягоны крыклівы патрыятызм ігнаруюць і сілавікі, і чыноўнікі. Чаго, на думку ўлады, не хапае беларусам? Канешне ж, лядовых палацаў. Цяпер чарговы каток адкрылі ў Светлагорску. Ён разлічаны на 490 гледачоў. Пазней пры палацы з'явіцца і хакейная школа. Адкрыццё прайшло з помпай. На ім зладзілі гульню каманды Лукашэнкі, праўда без Лукашэнкі, і каманды Гомельскай вобласці. Па даных Федэрацыі хакея гэта ўжо 34-ы лядовы палац у Беларусі. А па даных Нацыянальнага алімпійскага камітэта, які ўзначальвае Віктор Лукашенка, гэта аж 45-ы лядовы палац. Можа, старэйшы сын Лукашэнкі памыліўся ў сваіх падліках, але ж лічба ўсё роўна немаленькая. Калі ж гаварыць пра грошы, то такі палац каштуе мільёны даляраў. Напрыклад, вядома, што лядовы палац у Астраўцы абышоўся ў 7 мільёнаў даляраў, а ён меншага памеру, чым Светлагорскі, усяго толькі на 300 гледачоў. Але ж на цацкі для Лукашэнкі грошы заўсёды знойдуцца. За выдуманае злачынства сапраўдная турма. Суд па незвычайнай справе прайшоў у Мінску. 34-гадовы мужчына пасварыўся са сваёй сяброўкай і вырашыў неяк выклікаць спачуванне. Для гэтага ён выдумаў, што стаў ахвярай рабавання. Маўляў, уначы на яго напаў невядомы, пабіў твар, забраў грошы, а таксама і пырнуў нажом. Каб гэтая гісторыя выглядала рэальнай, мужчына нават сам парэзаў сабе руку, але далей усё пайшло не па плане. Сяброўка сапраўды пашкадавала гэтага псеўдапацярпелага, але ж адразу павяла ў міліцыю пісаць заяву. Пачалося разбіральніцтва і высветлілася, што ніякага рабаўніцтва не было. Цяпер мужчына пайшоў пад суд за ілжывы данос. Вырак, напэўна, яго шакаваў, бо ён атрымаў 3,5 гады калоніі ўзмоцненага рэжыму. Такую жорсткасць патлумачылі тым, што раней мужчына быў асуджаны, але атрымаў адтэрміноўку. Гэта значыць, не парушаеш закон, застаешся на волі. Але ж наш герой, як бачым, з гэтым не справіўся. Брэсцкі таксіст выратаваў бабулю ад махляроў. 74-гадовую жанчыну развялі па тэлефоне, пазванілі ад імя дачкі, расказалі казку пра аварыю і папрасілі тэрмінова перадаць грошы. Жанчына паверыла і падрыхтавала амаль 2000 даляраў, але ж пасля махляры выклікалі звычайнага таксіста, які мусіў забраць у пажылой жанчыны пакунак з грашыма і прывезці па ўказаным адрасе. Гэта і выратавала пенсіянерку. Ужо ў дарозе таксіст зразумеў, што нешта тут не так, і вярнуў грошы назад жанчыне. Улады прыдумваюць рэкорды і радуюцца. Па версіі дырэктара сеткі крамаў Белкніга, галоўным бестселерам апошніх 2 гадоў стала кніжка пра генацыд беларускага народа. Але тут нічога дзіўнага, бо з падачы Лукашэнкі генацыд беларускага народа цяпер справа дзяржаўнай важнасці, а значыць, купіць кніжку абавязаныя бібліятэкі, школы, універсітэты і дзяржпрадпрыемствы. Праўда, астатнія творы ў спісе самых папулярных кніжак толькі падкрэсліваюць камічнасць такога бестселера, бо оказывается, што адразу пасля шведаўскага генацыда беларусы купляюць раманы Караткевіча, аповесці Быкова і зборнік вершаў Максіма Богдановича. Зарабіць мільён беларусу можа і складана, але, оказывается, можна выйграць. Стала вядома, што 24-гадовая медсястра з Ашмянаў сарвала куш у навагодняй онлайн-латарэі. Дзяўчына выйграла 1 000 000 беларускіх рублёў, а гэта больш за 300 000 даляраў. Яна кажа, што ўжо прыкінула, куды пойдуць грошы. Яна дапаможа бацькам з уцяпленнем дома ў Ашмянах, памяняе ім машыну, а затым укладзецца ў нерухомасць для сябе і накіруе частку сумы на дабрачыннасць.
Карпаратыў скончыўся крыміналкай. У Пінску мясцовая фірма зладзіла карпаратыў у адным з рэстаранаў. У нейкі момант адна з жанчын пачала збірацца дадому, але гэта абурыла яе 56гадовага калегу. Маўляў, а чаму так рана сыходзіць? Ён пачаў яе спыняць, хапаць за рукі, а калі жанчына вырвалася, то калега дагнаў яе ў гардэробе і кінуў на падлогу. У выніку супрацоўнікі рэстарана выклікалі міліцыю. Цяпер настойлівага калегу чакае крыміналка за хуліганства і ад штрафа да 3 гадоў калоніі. А Беларусьбанк пачаў афармляць свае аддзяленні ў нацыянальным стылі. Напрыклад, у Лідзе на сценах мясцовага філіяла з'явіўся сімвал ураджайнасці ярыла і дачка сонца зара. Работніц банка пераапранулі ў форму з беларускім арнаментам і кветкамі валошкі. Гэта працяг этнапраекта, які банк пачаў яшчэ ў 22 годзе. Падобнае аддзяленне з'яўляецца ў многіх гарадах Беларусі. Што ж, цяпер чакаем, калі загарацца пятыя кропкі ў Вольгі Бондаравай і іншых прарасійскіх даносчыкаў. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.